в Иерусалиме, во всей Иудее и Самарии. Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Хрысту! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў радыё Марыя, таксама гледачоў гэтага YouTube-каналу. Як заўсёды дзякую за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, каб паслухаць гэтыя катэхезы, каб нешта новае даведацца і каб сапраўды гэтыя веды уцелаўляць у сваё жыццё. Разважаем паасобныя часткі святой імшы. Хочам праз гэта паглыбляць свой удзел у найбольшай таямніцы нашай веры. Таму запрашаю до супольнай малітвы, просім, каб Дух Святы напаўняў нашыя сэрцы, каб асвячаў нас, каб даваў нам адвагу і таксама, каб мяняў тое, што трэба яшчэ памяняць, каб глыбей пазнаваць Езуса Хрыста. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу праўды і любові, напоўні нашыя сэрцы, дай нам адчуць Тваю прысутнасць, лёгкасць Божага Слова, дай нам вялікую надзею і святло, што дзякуючы Тваёй прысутнасці, Твайму дзеянню, нашае жыццё напаўняецца Божым зместам, Божай любоўю, павялічваюцца нашыя сэрцы, і мы становімся ўсё бліжэй Езуса Хрыста. Навучы нас з такім вялікім сэрцам удзельнічаць у кожнай святой імшы і паглыбляць любоў да Хрыста Еўхарыстычнага. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Дзякую за супольную малітву. Запрашаю да чарговай катэхезы. Знаходзімся на этапе літургіі слова, гаварылі мы пра чытанні і казалі пра тое, што адказам нашым удзельнікаў літургіі на Божае Слова, которое мы пачулі ў першым чытанні, у псальме, у Евангелі, з'яўляецца з аднаго боку гамілія, якую прамаўляе святар, а потым таксама вызнанне веры. Сёння будзем менавіта праз гэта разважаць, пра вызнанне веры. У сваім дакуменце Dies Domini Ян Павел II напісаў між іншым такія словы. Паслухайце, калі ласка. Цытую. Нядзельны сход такім чынам абавязвае нас да духоўнага аднаўлення абяцанняў хросту, што ускосным чынам адбываецца праз чытанне крэдо, вызнання веры, і што прадбачыць літургія пасхальнай вігіліі, а таксама калі хрост удзяляецца падчас святой імшы. У гэтым кантэксце абвяшчэнне слова падчас нядзельнай эўхарыстычнай цэлебрацыі набывае урачысты характар, які ў старым запавеце мелі абрады аднаўлення запавету, калі супольнасць Ізраіля слухала словы закону, як народ у пустыні каля падножжа Сіная, і павінна была сказаць так, аднаўляючы сваю вернасць Богу і паслухмянасць яго загадам. Кіруючы да нас сваё слова, Бог чакае нашага адказу, які даў ужо за нас Хрыстус сваім Амен, і які гучыць у нас, дзякуючы Духу Святому, каб тое, што мы чуем, глыбока пранікала ў нашае жыццё. Гэта канец цытаты. Пасля гаміліі у нядзелі і ўрачыстасці наступае вызнанне веры, спяваючы чы прамаўляючы. Можна яго выконваць таксама на асаблівых, больш урачыстых цэлебрацыях. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу так кажуць нам. Калі вызнанне веры спяваецца, то яго пачынае святар, альбо калі гэта мэтазгодна, кантар ці хор. А спяваюць яго альбо ўсе разам, альбо народ напераменна з хорам. Калі вызнанне веры не спяваецца, то яго прамаўляюць усе разам, альбо два хоры, якія адказваюць напераменна адзін аднаму. Паглядзіце, якое багатства самой формы вызнавання веры. Можа, у літургіі касцёла варта над гэтым задумацца і часамі, калі хто мае такую
уладу адказнасць запрапанаваць, што можна гэтую форму у сваёй парафіі, у сваім касцёле памяняць. У 67 пункце сказана пра мэту сімвалу, які альбо вызнанне веры. Кажа там так дакумент. Накіраваны на тое, каб увесь сабраны народ адказаў на Божае Слова, абвешчанае ў чытаннях са Святога Пісання і выкладзенае ў гамілі, а таксама прамаўляючы праўды веры ў форме, зацверджаная для літургічнага ўжытку. Ушанаваў і вызнаў вялікую таямніцу веры, перш чым распачнецца іх цэлебрацыя ў Эўхарысты. Звернем увагу яшчэ раз на тое, што гэтае вызнанне веры з'яўляецца своеасаблівым рэхам народу Божага на тое слово, якое да нас прамовіў сам Пан Бог. Прыгадваем тыя словы, которые казаў ужо кардынал Люсціжэр у сваіх катэхезах, што вызнанне веры з'яўляецца рэхам касцёла на Божае Слово. Ад пачатку хрысціянства апостальскі касцёл выказваў і перадаваў сваю веру у кароткіх і нарматыўных для ўсіх фармулёўках. Для чаго ў веры патрэбныя, можна так сказаць, нейкія формулы, адзначэнні. У веры важныя не столькі словы, пустыя словы, а ў веры важна рэчаіснасць. Не што мы гаворым, а што ёсць, у што мы верым. У касцёле з цягам часу выкраштыжлізаваліся формулы веры, з дапамогай якіх мы гэтую рэчаіснасць сузіраем. Гэта значыць, выражаем, засвойваем, перадаём далей, цэлебруем, жывём ёю. Словы патрэбныя нам, людзям, каб мы умелі на людскім мове, людскім спосабам акрэсліць тое, што з'яўляецца менавіта рэчаіснасцю нашай веры. Таму касцёл надае вялікае значэнне канкрэтным фразам, канкрэтным словам. Без гэтых трывалых формаў змест веры размываецца. Мы гаварылі б, можна сказаць, пра тую самую веру, але рознымі мовамі, рознымі паняццямі, і праз гэта ўжо паўставалі б розныя незразуменні, розныя споры, як гэта, зрэшты, відаць на працягу гісторыі хрысціянства. Каб сапраўды гэтыя формы, канкрэтныя фразы, дакладныя фармуліроўкі дасягнулі вялікага намагання, былі скіраваныя на тое, каб пасланне Хрыста яно перадавалася без нейкіх скажэнняў. Формулы веры важныя асабліва тады, калі вера касцёла перадаецца на абшары розных культур. І пры гэтым павінна быць захаваная яе сутнасць, бо агульная вера з'яўляецца фундаментам для адзінства касцёла. Трэба нам зазірнуць у катэхізіс каталіцкага касцёла, каб пазнаёміцца з некаторымі паняццямі, звязаныя менавіта з гэтай тэмай. Чытаем там так. Сімвал веры – гэта складзеныя формулы, называныя таксама вызнаннямі веры альбо крэдо, якімі касцёл з самага пачатку сцісла выражаў і перадаваў сваю веру нарматыўнай мовай, агульнай для ўсіх вернікаў. Слова «сімвал» «сімболон» абазначала палову пераламалага прадмету, напрыклад, пячаткі, якая была такім апазнавальным знакам. Каб праверыць тоеснасць, праўдзівасць таго, хто прыносіў другую палову, гэтыя дзве часткі складаліся разам. Такім чынам, сімвал веры – гэта своеасаблівы апазнавальны знак, знак еднасці паміж усімі вернікамі. Вызнаём адну веру, кожны сваёй моваю, але вера адна, сімвал адзін. І праз гэта мы з'яўляемся адзінствам у каталіцкім касцёле. Паводле старажытнай традыцыі узгадваецца 12 артыкулаў вызнання веры, якія сімвалізуюць паўнату веры праз лічбу 12 апосталаў.
У хрысціянскім мастацтве да вобразу паасобных апосталаў прыпісваўся чарговы сімвал веры. Такую катэхетычную навуку ў сярэдневякоўі для бяднейшых змяшчалі на сценах касцёла, а для багацейшых у пісаных уручную малітоўніках. У катэхізісы можна таксама прачытаць аб тым, што на працягу вякоў у адказ на патрэбы розных эпохаў было сфармавана шмат вызнанняў альбо сімвалаў веры. Гэтых сімвалаў веры і ёсць некалькі, ён не адзін. Гэта сімвалы розных апостальскіх і старажытных касцёлаў. Сярод іх два займаюць асаблівае значэнне і асаблівае месца. Гэта апостальскі сімвал веры і нікейска-канстантинопольскі. Першахрысціянскі апостальскі сімвал веры мае асаблівую вартасць, бо ён лічыцца сціслым выражэннем веры саміх апосталаў. Нікейска-канстантинопольскі сімвал веры карыстаецца таксама вельмі вялікай пашанаю, таму што ён стаў вынікам двух сусветных сабораў нікейскага, які адбываўся ў 325 годзе, і канстантинопольскага ў 381 годзе. Яшчэ непадзельнага хрысціянства і да сённяшняга дня з'яўляецца агульным фундаментам для хрысціян усходу і захаду. Калі гаворка ідзе пра застасаванне, то трэба сказаць, што апостальскі сімвал веры адгаварвалі поўнасцю альбо ў форме пытанняў і адказаў падчас літургіі хросту. Нікейскі ж прамаўлялі падчас літургіі эўхарысты. Ад другой паловы 5 стагоддзя сімвал веры святога Атаназія хутка таксама знайшоў сваё месца ў малітве брэвіярыям. Часамі быў чытаны ў свята Святой Тройцы, а ад 1955 году пакінулі яго брэвіяры толькі на святы. Цяпер гэтага сімвала веры нема ў літургіі гадзінаў. Гэта такая гістарычная цікавостка. Вызнанне веры ў літургіі на захадзе з'яўляецца толькі ад сярэдневякоўя, каля 1000 году. Вызнаваны вернікамі ўжо ажно да літургічнай рэформы Другога Ватыканскага сабору тэкст гэтага даўжэйшага вызнання веры, нікейска-канстантинопольскі, не быў прыпісаны да ўжытку падчас святой імшы. На імшы яго папросту не было. А карацейшае вызнанне веры, гэты апостальскі сімвал, становіцца больш зразумелым, што увайшло ў літургію у сувязі з удзяленнем сакраменту хросту. Перад тым, як кандыдат да хросту мог прыступіць да гэтага сакраменту, павінен быў разам з усім касцёлам вызнаць веру ў Бога у Тройцы адзінай. Такім чынам, калі быў хрост, тады была такая магчымасць, неабходнасць, каб таксама усе разам вызнавалі гэту веру ў апостальскім сімвале. Рымскі імшал на беларускай мове пасля гаміліі прадбачвае вызнанне веры тады, калі яно прадпісана літургічнымі нормамі, якое можна спяваць ці таксама прамаўляць. Падае тэкст нікейска-канстантинопольскага сімвалу веры, а потым тэкст хроснага сімвалу веры рымскага касцёла, званага таксама апостальскім. З папярэдняй увагай, што замест можна ўжываць гэтых змест, можна ўжываць асабліва ў перыяд Вялікага посту і ў велікодны перыяд. Абодва сімвалы веры, якія прамаўляюцца падчас святой імшы, яны паўкладаныя, можна так сказаць, у двукосце паводле вызнання трох Божых асобаў. З Богам Айцом, Сынам і Духам Святым злучаныя ўсе выдарэнні ў гісторыі збаўлення, якія можна аднесці да кожнай асобы. У цэнтры знаходзіцца уцелаўленне Хрыста, якое праслаўляем і ушаноўваем асаблівым чынам праз склон альбо прыкленчванне ў некаторыя дні года. У імшале пасля вызнання ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, чытаем: ад наступных слоў і да слоў стаўся чалавекам, усе схіляюцца.
Гэта такая асаблівая ўвага, на которую варта звярнуць увагу, звярнуць увагу на тое, каб мы падчас вызнання веры у асаблівы спосаб ушанавалі гэтую таямніцу праз тое, што схіляем галовы і гэтым самым выражаем вялікую удзячнасць, вялікую пакору перад гэтай таямніцай уцелаўлення Езуса Хрыста. Трэба нам зазначыць, што змест вызнання веры павінен быць неабходным і базавым у ведах кожнага хрысціяніна. Гэта сапраўды той фундамент нашай веры. Скажы мне, у што ты верыш, як адказаць на гэтае пытанне. І пачынаецца просты, а можа і вельмі складаны адказ, который з'яўляецца менавіта сімвал веры. Злучае гэтае вызнанне веры у сучасных вернікаў у касцёлах усіх часоў з хрысціянамі усіх вызнанняў. Калі прамаўлянне вызнання веры, то мы хочам з удзячнасцю прыгадаць дар хросту. Гэта таксама своеасаблівая увага, которую трэба мець у памяці. Гэта не толькі набор слоў, гэта перш за ўсё удзячнасць за гэтую вялікую таямніцу, калі Божы Дух нас напоўніў, калі мы былі пахрышчаныя і сталі дзецьмі таксама касцёла. Верыць хочам усёй сваёй асобаю, не толькі розумам, але таксама і сэрцам. Маем свядомасць, што вера можа быць праўдзівай, калі мы яе вызнаем, правільна гаворым, але можа быць пустой, калі за гэтай правільна сказанай, выказанай верай у вызнанні веры не ідзе маё жыццё. Калі маё жыццё, скажам, яшчэ ідзе ў іншым напрамку і з'яўляецца такім антысведчаннем тых слоў прыгожых, правільных, которые я сам кажу. Веру чи верым не толькі у адпаведны змест, у словы, у гэтыя сфармулаванні, але верым перш за ўсё яму, Богу, давяраем Богу. Вызнанне веры – гэта вызнанне нашага даверу Богу Айцу, Сыну і Духу Святому. Богу, які аб'яўляе сябе, якога верагоднасць гарантуе праўда у змесце вызнання веры. Вера – гэта ласка, гэта дар ад Пана Бога. Цнота, што ўліваецца ў душу, а не прадукт нашых дасягненняў і здольнасцей. Вельмі важным з'яўляецца тут пакора. Вера з'яўляецца дарам. Я веру таму, што Бог дае мне гэты дар. Канешне, я яго распазнаю, адказваю, але ён паходзіць ад Бога. Каб Бог сябе не аб'явіў, каб Бог сябе не паказаў, у што б я верыў, якой была б моя вера. Таму вера – гэта перш за ўсё вялікая ласка, вялікі дар, за которую трэба Пану Богу дзякаваць. І вызнаючы нашу веру падчас святой імшы, мы дзякуем Богу за тое, што Ён нам сябе аб'яўляе, а мы гэтую ласку прынимаем і менавіта такімі словамі выражаем сваю падзяку. Прамаўляем веру. Хто хоча, хто кажа, калі мае вусны гавораць веру, што мы маем на увазе? Напэўна, найперш я сам. Веру я, асабіста, індывідуальна. Гэта наша вера, вера касцёла, але яна складаецца з маёй, тваёй веры. Кожны асабіста павінен паверыць, даверыцца Богу. І разам, калі мы вызнаём веру, тады мы сапраўды ствараем адзінства, але кожны паасобну. Напэўна, трэба нам зразумець, нават калі маю некія часамі сумнівы ў веры, калі той ці іншы пункцік навукі касцёла з'яўляецца для мяне, можа, незразумелы, можа, некім цёмным пятном, вызнаючы сваю веру, паказваю сваё жаданне быць у адзінстве з вераю касцёла. Можа, не ўсё зразумею да канца свайго жыцця. Гэта таксама, звярніце ўвагу, вельмі асаблівае заданне, каб
шукаць зразумення, не толькі навучыцца на памяць гэтыя словы і іх паўтараць, а што яны абазначаюць? А не ведаю. Якая ж тады твая вера? Падумай, пастарайся знайсці, якога слова не разумееш, і пастарайся знайсці значэнне, а што ж яно абазначае. Я ж яго паўтараю кожную нядзелю, паўтараю бяздумна, бяздушна, навошта тады паўтараць? Хачу быць у адзінстве з касцёлам, але калі паяўляюцца гэтыя сумнівы, трэба знаходзіць на іх адказы, задаваць пытанні і шукаць адказы. Такім чынам, сімвал веры, вызнанне сімвалу веры, гэта з'яўляецца своеасаблівай заахвотаю для катэхізацыі. Для таго, каб веру паглыбляць, для таго, каб знайсці адказы, можа на гэтыя цяжкія пытанні. Увогуле, каб гэтыя пытанні пра веру паставіць. Выказваючы сваю веру, я паказваю жаданне быць у адзінстве, бо адзінства веры гэта нешта большае, большая сіла, чым моя малая вера. І звярніце ўвагу, у супольнасці, супольнасць гэтае гучнае вызнанне веры падтрымлівае. Не ведаючы, мелі вы такі досвед, калі удзельнічаем на імшы, і там мала людзей, альбо часамі хтосьці адзін, две асобы, і прыйдзе нам вызнаваць веру. Так вельмі хутка чалавек губляецца у гэтых артыкулах, нібы дзесьці там памятае іх, але потым адзін-трое сказаў, другі нешта іншае, і згубіліся ўсе, і можа часамі паўстаць такая цішыня. Вельмі важным, каб мы сапраўды разам, адным хорам, адным словам вызнавалі веру. У супольнасці лягчэй верыць, бо супольнасць падтрымлівае веру. Гэта таксама тая вялікая мудрасць касцёла, як адной сям'і, аднаго Божага цела. Менавіта праз мае вусны касцёл выказвае свой голас. Звярніце ўвагу, гэта таксама голас усяго касцёла маімі вуснамі. Веру, я веру, як часцінка касцёла. Кожнае слова сімвалу веры вельмі глыбока прадуманае і часта з'яўляецца вынікам доўгіх і нялёгкіх роздумаў, змаганняў, спораў у мінулым у гісторыі касцёла. Таму таксама з'яўляецца вялікай безадказнасцю змена вызнання веры. Калі бывае так, што я, можа так падумаю сабе, я лепей ведаю, як гэта назваць, я лепей разумею, чым цэлая плынь, гісторыя, традыцыя касцёла, і я па-свойму веру буду вызнаваць. Гэта праяўленне такога рэлігійнага эгаізму, недахоп, можа, некай такой пакоры нашай, але таксама хіба незразумення таго зместу, які мы разам паўтараем. Гэта сапраўды адданне хвалы той гісторыі, той традыцыі, у якую кожны з нас уваходзіць. І таму літургічныя прадпісанні кажуць, што сапраўды няма такой магчымасці, каб гэтае вызнанне веры нечым іншым замяніць, некім сваім паўкладаным тэкстам ці яшчэ некай іншай фармулоўкай. Гэтыя старажытныя тэксты кожнага з нас, для кожнага з нас з'яўляюцца глыбокім матэрыялам для катэхезы і для роздуму. Дарагія, шаноўныя, сёння, калі мы гаворым пра вызнанне веры, заўсёды кірую увагу на найбліжэйшую святую імшу, на якую мы пойдзем. У нядзелю, ва ўрачыстасць, калі мы чарговы раз будзем вызнаваць сваю веру. Давайце паспрабуем яе сапраўды вызнаць. Не просту адгаварыць, ці часамі так, можа, недобра, непрыгожа кажучы, прабарматаць, але вызнаць, каб мы сапраўды свядома ад сэрца паслухалі, што мы гаворым, што мы вызнаём, і каб гэты змест дакранаўся нашых сэрцаў. Каб мы таксама знайшлі тыя знакі запытання, гэтага не разумею, гэтага не ведаю, тут варта папытацца ў каго, паразмаўляць, можа пайсці на катэхезу, пачытаць, паглыбляць сваю веру. Каб у гэтым вызнанні веры заўсёды была удзячнасць. Удзячнасць за дар веры. Гэта не мы робім Богу некую прыслугу ці ласку, што мы веру вызнаем, падтрымліваем. Гэта Ён даў найбольшы дар, што аб'явіў сябе,
запрасіў свой касцёл і цяпер прыходзіць да нас у гэтым вызнанні веры. Няхай Пан Бог благаслаўляе нам, дае сілы і мудрасць, каб мы чарговы раз падчас Эўхарыстыі вызнання веры як найглыбей перажылі. Дзякую вам за ўвагу. Хвала Хрысту. Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.